Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. У эфіры госці ў студыі. І заўсёды у нас у гэты час, у гэтай перадачы неверагодныя людзі. Сёння да нас не проста прыйшоў, а не праехаў міма на ровары, не паверыце, отец Михаил Цвячковскі, марыянін, аж з самой Воршы. Зараз даведаемся, ці з Воршы ён прыехаў на ровары, ці недзе збліжэй, і будзем гаварыць на вельмі цікавыя тэмы сёння. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечны аман. Адразу здалі мяне ў эфір. На чым прыехаў як. Дзякую, Вікторыя. Не, я ехаў цягніком, але ў цягніку, сучасных цягніках можна з роварам ехаць. Таму прыехаў сюды цягніком, ровар з сабой. Так хутчэй перамяшчацца. Так хутчэй спартові. Бачыце, спартыўны такі... Так, спартыўны па летнім, на летнім ровары. У нас, дарэчы, была проста зусім недаўна перадача, такая аўдыо прачнулася Беларусь, і менавіта пра ровары. Вось таму на гэтым і засяродзіла ўвагу. Так, да нас і далятаюць на самалётах, і вось даязджаюць да роварах, і прыходзяць тыя, хто робяць нейкія вельмі цікавыя, карысныя, пабожныя справы. І сёння вас, ксёндз Міхал, мы запрасілі ў нашу студыю не выпадкова, канешне, таму што праз доўгі час, праз доўгія, можа, месяцаў 7, мабыць, а то і болей, мы з вамі стасаваліся на Радыё Марыя, таму што рыхтавалі разам цэлых 2 вялікіх праекты. Моц святога ружанца і прысвячэнне сябе Езусу Христу праз рукі Марыі. Вось пра гэта сёння і будзем гаварыць. Адкуль, як нарадзіліся катэхезы, адкуль як прыйшла ідэя зрабіць прысвячэнне менавіта праз Радыё Марыя, і чаму гэта важна для ўсіх нас, для хрысціянаў, для каталікоў і для людзей добрай волі. Ксёндз Міхал, ад пачатку, чаму менавіта ружанец стаў тэмай вашых катэхез для парафіян і, адпаведна, для нас усіх слухачоў, гледачоў Радыё Марыя? Ведаеце, гэта нават не складана, але да гэтага запрасілі самыя гістарычныя падзеі, якія адбываюцца ў свеце, падзеі балючыя, калі гінуць людзі, і фактычна большасць людзей паміраюць не адыходзячы непаяднаныя з Богам. І мы сёння ўвесь касцёл моліцца аб спыненні збройных канфліктаў, каб паявілася любоў, прабачэнне, мір. Гістарычныя факты вельмі выразна паказваюць, што Маці Божая асаблівым чынам намагаецца дапамагчы чалавеку, калі у гісторыю людскасці, чалавечнасці уваходзяць такія сітуацыі. Яны здараюцца па простай прычыне. Чалавек адкідае Бога, і гэта як наступства свядомага выбару чалавека, жыццё без Бога, дзе пачынаюцца непаразуменні, падзелы, канфлікты, ненавісці, войны. І таямніцы моцы святога ружанца фактычна мы прайшлі па гістарычных фактах. Это все факты, там 0 выдумак. Фактычна хацелася сабраць ўсё немагчыма сабраць. Большасць найважнейшых вядомых фактаў гісторыі касцёла, якія паказваюць, што Маці Божая пастаянна спадарожнічае касцёлу Езуса Хрыста, які заснаваў яе сын, і дапамагае людзям, паказваючы, што як з гэтай сітуацыі выйсці. І паглядзіце, калі мы паглядзім усе катэхезы, як пачынаючы ад святога Дамініка, калі Маці Божая дае яму ружанец, калі яшчэ не называўся тады ружанец, толькі псальмоды Марыі называлі ў гісторыі касцёла. І Марыя гаворыць, это будет баявы таран супраць ересі. І мы бачым, як гісторыя паказвае, што за жыцця святога Дамініка, які ў рукі ўзяў святы ружанец, навярнулася за яго жыцця каля 100 000 з альбігойства на каталіцкае веравызнанне. Мы бачылі выразна такія факты, як Асана Каторская уратавала горад, дзякуючы святому ружанцу. Змаганне на Мальце, дзе Джан Парызо де Лавалет папрасіў, каб выкуў каваль меч святым ружанцам. Пасля перамогі ён паставіў святыню Маці Божай пераможнай.
Ліпанта, которую ведаюць все гісторыкі, што адбывалася, і любяць і святары цытаваць, прадстаўляць этой факты. Але крыху замала паказваецца, што Ліпанта перамога была магчымая дзякуючы малітве на святым ружанцы. Ружанцовыя паходы адбываліся ў Рыме. Папа запрасіў всіх маліцца святы ружанец, і Маці Божая праявіла сваю прысутнасць. Это факты. Можам убачыць іншыя, дазвольце, я там прайдуся некаторыя, да, скажем, В'етнам, Лаванг, калі быў пераслед католікаў, больш за 300 000 мучанікаў. Маці Божая являлася ў Лаванг і прасіла: маліцеся, ружанец. Людзі маліліся, ружанец прыхадзіла да іх па начах, сабіраліся людзі на малітву, і Маці Божая ім спадарожнічала, каб не трацілі веру. Лахлахас — это неверагодная святыня ў Калумбіі, калі рацыяналізм стараўся растлумачыць і паказаць, што вера з'яўляецца выдумкай, з'яўляецца неверагодны вобраз на скале ў Лахлахас, дзе Маці Божая, як бы гаворыць: растлумачце, рацыяналісты, што это азначае. А на вобразе Марыя дае ружанец святому Дамініку і чалавеку вопратцы бронзавый Джеймсу, ад якога ружанец фактычна ў гісторыі касцёла пачаў называцца ружанец. Марыя гаворыць, запрашае маліцца ружанец в Бельгіі, Буран, в Бано, Бельгіі. Это адбываецца перад Другой сусветнай вайной. Калі да ўлады даходзіць Гітлер, Марыя папярэджвае аб небяспецы, просіць аб навяртанні, просіць маліцца ружанец. Это факты. Гечвалд, Маці Божая являецца в Гечвалдзе, калі Польша перажываюць крызіс, падзел, раздзіраюць Польшу, і германізацыя прымусовая, царскія, расійскія ўлады. І Маці Божая з'яўляецца, гаворыць па-польску. І Польша сёння — это моцная краіна, перажывае свае крызісы, але это людзі глыбокай марыйнай веры. Колькі санктуарыяў марыйных у Польшы, это пільгрымак, сколькі адбываецца, і людзі не выпускаюць з рук ружанец. Дзякуючы таму, што паслухалі Марыю, Марыя запрашала маліцца ружанец. Куапа, Нікарагуа, 1980 год, калі Марыя являецца Бернардо і просіць: маліцеся, ружанец, таму што Нікарагуа будзе мець вялікія наступствы, цярпенні. Людзі ўзялі ружанец у рукі. Хоць сёння таксама ў Нікарагуа не найлепшыя перажываюць свае часы. Руанда, Кібеху, 1981 год. Марыя являецца і знову просіць маліцца ружанец. І ведаем, у 1994 годзе адбываецца у Руандзе людабойства. Людзі не прынялі ўсё гэтае запрашэнне. Марыя просіць маліцца там ружанец да сямі болесці таксама, але Марыя запрашае да навяртання. Вывучайце касцёл, катэхіз касцёла каталіцкага, шануйце сакрамэнты, жывіце па-каталіцку, чыніце мір практычнай справай, не гаварыце толькі аб міры, маліцеся ружанец супольна, сем'ямі, з дзецьмі, якія настолькі дарослыя, што разумеюць ужо эту малітву. Марыя просіць аб этом. Ці это было пачута? Лурд, Фатіма, Маджугорія сённяшняя таксама, дзе Марыя запрашае зноў ж маліцца святы ружанец. Вот апошняе яўленне ў Маджугоріі, як да сённяшняга дня Марыя яўляецца, гаворыць: засноўвайце супольнасці малітоўныя, маліцеся супольна ў еднасці. Відыце, калі гляджу на гэтую гісторыю, факты гістарычныя, мы сустракаемся з чарговым крызісам. У нас рэальна вялікі крызіс, дзе мы стаім, хтосьці ўжо гаворыць, пачалася Трэцяя сусветная вайна, хтосьці стаім на парозе Трэцяй сусветнай вайны, напэўна, стаім таксама на парозе небяспекі ядзернай вайны. І што з'яўляецца паратункам? Навяртанне, малітва, святы ружанец. Марыя, як маці Хрыста, дасканала ведае дарогу да таго, каб вярнуцца да Бога. Нам патрэбна адданне ў рукі Марыі, малітва на святым ружанцы. Я магу шмат распавядаць. Так, адпаведна, канешне, шмат, таму што ў нас было 33 выпускі выйшла так, у нас. У гэты, і это далёка не ўсё. Ёсць шмат іншых фактаў, але трэба было неяк скончыць ужо, таму што это не ставіў мэтай ўсё перабраць, все выпускі, скажем, все факты. Это факт. Хацелася паказаць, што нам патрэбна адданне ў рукі Марыі. Нам патрэбна Марыя, малітва на святым ружанцы. Мы это патрабуем. Ксёндз Міхал, вы вельмі грунтоўна рыхтаваліся да катэхез. Чаму так кажу? Таму што мы, слухаючы іх, кожны раз адкрывалі для сябе нешта новае. І тыя, хто можа пра гэта чуў, пра некаторыя падзеі, а больш маладыя, то ўвогуле і не ведалі, што адбываліся такія трагічныя выпадкі ў жыцці іншых народаў, гісторыі касцёла. Такое простае пытанне,
Колькі часу вымагала падрыхтоўка да адной перадачы? Ведаеце, па-першае, можа скажу так, што мне хацелася паказаць гэтыя факты, таму што мала пра іх ведаем. Калі не ведаем гістарычных фактаў, мы мала любім Марыю. Рэальна, мы не разумеем, наш ружанец становіцца крыху інфантыльны, наше набажэнства да Маці Божай становіцца такое маласвядомае. Але факты паказваюць, гістарычныя факты, што калі адносіны з Марыяй становяцца жывыя, калі малітва на ружанцы становіцца сапраўдным разважаннем пра біблійныя падзеі, дыялогам з Богом, з Марыяй, мяняецца ўнутраны мір. І, канешне, хацелася гэта паказаць, таму што, калі ведаем факты, мяняецца сэрца чалавека. Па-другому падходзім да малітвы святога ружанца, па-другому ставімся да Марыі. Да, трэба прысвяціць гэты час. Я сядзеў з гэтымі тэмамі фактычна пару гадоў. Я шукаў, праліставаў, шукаў дзесьці ў катэхезах пэўныя зачэпкі, пазней правяраў факты гістарычныя. Сёння ёсць доступ у інтэрнэт. Сёння можна паглядзець, праверыць з некалькі старонак. Вельмі цікавыя рэчы вам магу сказаць, што, напрыклад, калі правяраеш той самы факт на Вікіпедіі замежнай і рускамоўнай, вельмі часта іначай прадстаўляецца. Нават дэфармацыя. Напрыклад, калі адкрыць Вікіпедыю замежную і глядзець пра некаторыя факты Марыі, гаворыцца пра яўленне Марыі, пра тое, што Марыя гаворыць, а рускамоўная нават сустрэўся з такім словам, што явілася прывідзенне. На Маці Божай явілася прывідзенне. А людзі чытаюць гэта. І людзі глядзяць, што Маці Божая — это прывідзенне. Такое прывідзенне, людзі. І, канешне, калі глядзець на дэфармацыю фактаў, канешне, калі чалавек без веры гэта прадстаўляе, то Маці Божай можна і прывідзеннем назваць. Так, калі перакладае на свой досвед, на свой светапогляд, улічваючы. І гэта таксама карысная інфармацыя для нас усіх пра тое, што Вікіпедыя, яна не рэдагуецца прафесійна. Так, трэба быць асцярожным з Вікіпедыяй, так. Трэба акуратна да гэтага падыходзіць. Трэба правяраць каталіцкія сайты. Найлепей, найпрыгажэй інфармацыя, канешне, пададзена на замежных, так як французскі, англійскі, італьянскі сайт. Вельмі добрыя гісторыкі у Польшы апрацоўваюць гэтыя сайты. Варта карыстацца з такіх рэчаў. Часам трэба скарыстацца з перакладчыка, але каб знайсці пэўныя факты, яны захапляльныя. Это факты. Яны не адмяняюцца ніколі. Факты, у которым паказана клопат Марыі пра свой касцёл. І ён не заканчваецца. Ён не заканчваецца. Яшчэ нас уразіла адмыслова вось гэта перакладзеная на гістарычныя менавіта падзеі, аб'яўленне Маці Божай і заклікі Маці Божай да людзей. Таму што не разумеючы, у якім кантэксце адбывалася аб'яўленне, што там было ў гэтай краіне, адно слова сказаць, што ў Руандзе аб'явілася Маці Божая, сказала такія-то словы. А што там было ў той Руандзе ў гэты час, якія адбываліся жудасныя падзеі, забойствы, у якіх гэта сапраўды было аб'ёмах, маштабах, чаму Маці Божа менавіта туды у той час прыйшла, для нас найбольш важна. Кантэкст вельмі важны, калі кранаецца Руанды. Я добра памятаю, калі я толькі прыйшоў першы курс у семінарыю айцоў Мар'янаў, нашы айцы працуюць у Руандзе. Адзін місіянер выязджаў у Руанду, вельмі добра памятаю. Пазней паехалі іншыя місіянеры. І калісьці, калі адбыліся вось гэтыя падзеі, меў магчымасць асабіста размаўляць са святаром, который перажываў гэтыя падобныя падзеі. Ён распавядаў так, што калі ты знаходзішся на тэрыторыі касцёла, а з другога боку за мурам тэрыторыі забіваюць людзей мачэтамі, бамбукавымі палкамі, і ты ведаеш, што нічога не можаш зрабіць, цябе нават думкі пра Бога не прыходзяць, толькі шок і як бы захаваць сваё жыццё. Это натуральна, таму што жыць жадае кожны. І калі глядзець на гэтыя факты, то таксама трэба ўбачыць іншы факт. Маці Божая папярэджвае.
Маці Божая прыходзіць і гаворыць: змяняйце сваё сэрца, верце ў Бога, вывучайце катэхіз каталіцкага касцёла, карыстайцеся сакрамэнты, вядзіце жыццё ціхае, але вернае Богу. Марыя запрашае да перамены сэрца. Это вельмі важна. У сённяшнім кантэксце, гледзячы на этой факты, открываем, что это запрашэнне з'яўляецца актуальным. Можна нават сказаць, што важна было б, каб людзі, которые сёння жывуць так, быццам бы Бога няма, як быццам бы паміраць ніколі не будуць. Хочацца сказаць, важна было б, каб яшчэ якое яўленне Маці Божай адбылося, але не ў гэтым патрэба. Патрэба не ў чарговым яўленні, бо Маці Божая што скажа новага? Знову скажа: навяртайцеся. Вось вам зброя, як біскупу Олівера доме менавіта Езус Христос працягнуў меч, который стаў ружанцам. Это ж таксама Маці Божая паўтарае на розны спосаб: у вас все сродкі ёсць. Чаму не карыстаецеся? Это вось так. Михал, а вы часто молитесь ружанцам? Я кожны дзень малюся ружанец. Это прыватнае пытанне. Я малюся ружанец, стараюся маліцца ўсе часткі кожнага дня. Часам больш, часам менш, по-разному бывае. Я люблю ружанец, это моя самая любимая молитва. Калісьці Патрик Пейтон з Ірландыі, ён нават пісаў да папы Рымскага і прасіў, каб ружанец стаў малітвай, так як бревярай літургічнай, аж так высока цаніў святы ружанец. Канешне, папа такого не зрабіў, але чаму Патрик Пейтон так жадаў чыніць? Таму што ён, перажыўшы сваё навяртанне і аздараўленне, ён хварэў ракам, яго за гэта туберкулёзам, яго за гэта адчысцілі, адлічылі з семінарыі, і ён, калі маліўся святы ружанец, ён аздаравіўся. Ён распаўсюджваў да канца свайго жыцця моц святога ружанца, гаварыў пра гэта, і таму стараўся нават да папы Рымскага звяртацца: учынем, давайце літургічнай малітвы, бо дасведчваў, як станавіўся на малітву прысутнасці Марыі. Памятаеце свой першы ружанец, такі прадметны? Хто вам яго даў, як ён выглядаў? О, цікавае пытанне. Я не рыхтаваўся да такого пытання. Першы ружанец. Я памятаю, як першы ружанец у дзяцінстве, это смешна было. Як спаборнічаў з братам, молячыся ружанец, браўшы ў две рукі два ружанцы, і маліўся: вітай, Марыя, хто болей памоліцца. Это смех быў з этого ружанца. Богу не патрэбна такая малітва, але факт такі быў. Тады разуменне ружанца было яшчэ такое смешнае. Але выдаецца, ружанец, калі прымаў першую камунію, ён у мяне ўжо быў. Выдаецца, я ўжо маліўся на ружанца. Цяжка мне это ўзгадаць дакладна, калі это пачалося, але дзесьці ад дзяцінства. Я маліўся ружанец. Тады яшчэ маліўся нерэгулярна, але ўжо калі пайшоў у ардынацыю Мар'яну, у нас ёсць адзін з абавязкаў кожнага дня адну частку ружанца святого маліцца, молімся. Але это абавязак, а ёсць яшчэ прагненне. Это ўжо трошку іншая рэч. Ведаеце, калі можна, чаму да прысвячэння можна дакрануцца? Конечно, конечно. Просто мы зрабілі ж таксама прысвячэнне Езусу Христу праз рукі Марыі. І варта сказаць, я хочу сказаць, што гэта была ваша ініцыятыва, а наша ісці насустрач, наша Радыё Марыя, просто гэта адкрытасць ісці насустрач такім цудоўным прапановам, якія будуць дапамагаць людзям. І дзякую вам за тую ахвярнасць, таму што таксама запісаць усе 33 дні прысвячэння, даслаць іх на студыі, гэта асаблівы час таксама. Ведаеце, так фактычна, я дайшоў да таго, што прысвяціць сябе Езусу Христу праз рукі Марыі, это вельмі важна. Дайшоў, рыхтуючы гэтыя катэхезы, перадусім чытаючы Гриньона де Монфора, ягоны трактат аб сапраўдным набажэнстве на Найсвяцейшай Панны Марыі. Ён тлумачыць, чаму патрэбна гэта прысвячэнне, вельмі прыгожа. Але прысвячэнне пачалі яшчэ да мяне на Радыё Марыя таксама. Дар'я прысвячала, і не толькі, там Анастасія Блусенкова прысвячае, там ёсць групы, дзе ёсць прысвячэнне, і гэта вельмі мудрая рэч. Бо так, як Гриньон де Монфор свайго часу адкрыў, што Маці Божая, якая 30 год выхоўвала Хрыста, пры ім узрастала таксама, ведае дасканалую дарогу да Езуса Хрыста. Ніхто лепей не правядзе, як Марыя. Таму прысвячэнне Езусу Хрысту праз рукі Марыі неверагодна важная рэч.
не трэба гэта абаяцца. Цікава, што у гэтым прысвячэнні ёсць такія словы Грынёнова Марія де Монфора, што калі я аддаю сябе ў няволю Марыі, то есть дазваляю Марыі распараджацца мной, то Марыя будзе забіраць все тое, што перашкаджае мне глыбока паяднацца з Богам. Нават і пэўныя людскія прывязанасці да матэрыяльных рэчаў, ці, скажам, да іншых рэчаў, которые перашкаджаюць мне ў збудаванні глыбокіх адносінаў з Богам. І паволі Марыя небачнай рукой вядзе чалавека. Таму прысвячэнне это важна. Адкуль мы можам ведаць, што для нас сапраўды карыснае? Мы выбіраем паводле нашай логікі, паводле нашага разумення. А хто сказаў, што наша разуменне дасканалае? Абсалютна не. Маем права памыляцца. Але Маці Божая, яна добра ведае, што для нас карыснае, патрэбнае, і таму, калі мы прысвячаем сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі, мы давяраем Маці Божай наш лёс, каб яна вела, а Марыя ніколі не дасць тое, што будзе шкодзіць. Яна будзе даваць толькі тое, што будзе карысна. Таму варта, я запрашаю да гэтага прысвячэння. Сам зрабіў 2 разы такое прысвячэнне, то есть 1 раз прысвяціў перад тым, як рабілі ў Радыё Марыя яшчэ, і потом разам з Радыё Марыя другі раз зрабіў гэтае прысвячэнне, і асабіста ведаю, што Маці Божая вядзе. Таму это варта, запрашаю. Той, хто яшчэ сумняваецца, адважна это ўчыніць. Такія прысвячэнні адбываюцца рэгулярна, і бліжэйшае прысвячэнне, зраблю рэкламку, распачнецца 3 чэрвеня. Ёсць спецыяльная створаная група, можа папрашу пазней Вікторыю, можна будзе падаць. Да, і прысвячэнне фактычна будзе ў Буцлаве. Это чаму 3 чэрвеня пачынаецца? Якраз до 6 ліпеня ў Буцлаве будзе магчымасць зрабіць прысвячэнне. Пакуль што это робіцца прыватна, ну, можа атрымаецца з арганізатарамі буцлаўскіх урачыстасцяў паразмаўляць дзесьці пасля якогось ружаньца, каб зрабіць супольна. Паглядзім, факты пакажуць, убачыць, але варта гэта чыніць. Ну і так, можна далучацца да прысвячэння ў асаблівай групе. Таксама вы ведаеце, што на YouTube-канале Радыё Марыя усе 33 дні выкладзены, яны нікуды не дзенуцца, асаблівы плейліст ёсць, і таксама можна слухаць і далучацца да прысвячэння. Ксёндз Міхал, а вось колькі разоў можна такім чынам праходзіць акт прысвячэння? Фактычна, калі это зроблена ад сэрца, шчыра, проста з верай 1 раз, пазней можна панаўляць гэты акт. Можна рабіць прысвячэнне рэгулярна, але фактычна, зрабіўшы 1 раз, я магу панаўляць это. То есть аднаўляю тое прысвячэнне, якое я зрабіў. Я магу дадаць яшчэ чаму факты, якія паказваюць, чаму важна аддавацца Езусу Хрысту праз рукі Марыі, альбо аддавацца Марыі, которая сама вядзе да Езуса Хрыста. Паглядзіце, у катэхезах таксама былі факты, напрыклад, на аснове фацімскіх яўленняў. Калі папа Пій XII 31 кастрычніка 1942 года прысвячае, робіць першае прысвячэнне Расіі безаганнаму сэрцу Марыі. Праз 4 дні фактычна Африка Корпус пад кіраўніцтвам Эрвіна Ромля церпіць першую паразу вялікую. Да, можна сказаць, супадзенне, але Луцыя зазначае ў сваіх дзённіках, што хоць гэтае прысвячэнне не выконвае ўсіх вымогаў, которые просіць Марыя, аднак прынясе пэўную ласку. І можна фактычна палічыць это, што это з'яўляецца той пэўнай ласкай. Ян Павел II, который прысвячае, добра ведаем, да, адбываецца. Ну, ёсць, і не буду кранацца ўсіх прысвячэнняў, бо там у катэхезах болей сказана, але вельмі моцна было, што Ян Павел II, які 25 сакавіка 1982 года прысвячае, год перад гэтым яго страляюць 13 мая 1981 года, і папа, застаўшыся жывы, адчытвае, што Маці Божая яго аберагае. І таму праз год прыязджаюць у Фатіму, робіць прысвячэнне, хоць аж біскупы, лісты да біскупаў не даходзяць своечасова, потом папа панаўляе. Але цікавы з'яўляецца факт. Я узгадываў, выдаецца, у апошняй катэхезе узгадываў 33-й, знайшоў такі ролик, дзе ввогуле чалавек не веруючы, просто такі светскі аналітык аналізуе пра таямнічы взрыв у Севераморску, дзе гісторыкі гавораць некаторыя, што магчыма, што там была падрыхтаваная зброя, якая магла несці ядзерныя галоўкі. І Луцыя гаворыць у сваім дзённіку, што прысвячэнне папы Яна Павла II зберагла свет ад другой сусветнай вайны. І цікава, сапоставіш гэты факты, калі бы, выдаецца, это выбухі адбываюцца 13 мая. Першы дзень яўлення Маці Божай.
ну толькі не заўважаючы факты, только надо быць чалавекам нездаровым, каб это не заўважыць. У меня быў прафесор в семінарыі, который гаварыў, хто не заўважае факты, той хворы на галаву. Факты трэба ўмець заўважаць. І выдаецца, это клопат Марыі, калі аддаём сівыя рукі, яна клапоціцца, каб мы не былі знішчаныя. Калі Марыя клапоціцца у такім глобальным маштабе за жыццё, то, конечно, она будет клапаціцца, калі прыватна прысвячаем. Варта это чыніць. Адразу, калі чалавек это чыніць, заўважае таемны спосаб, як Бог паволі больш якасна чалавека вядзе. Таму да гэтага, конечно, запрашаю. Вы сказали зараз, што варта гэта рабіць прыватна, і у мяне вось такое пытанне ўзнікла. Распавядалі пра вялікія цуды, пра тое, што дзе адбываліся аб'яўленні Маці Божай, у якіх сітуацыях. Вы ўжо маеце вялікі святарскі досвед. Отец Михаил, а было такое, што у вашым менавіта ў святарскім жыцці да вас прыходзілі людзі і распавядалі пра тыя цуды, якія праз найсвяцейшую панну адбыліся ў іх жыцці? Распавядзіце трохі, ось тое блізкае для простых людзей. Так, напрыклад, зусім недавно калі у Жодзіна было прысвячэнне 11 мая, я узгадываў там пра два такія нават выразныя цуды, асобу, якія дзяліліся, пра жанчыну, якая на Новы год дзіцё захварэла і фактычна аж страціла прытомнасць, яна выклікала хуткую дапамогу, але на Новы год хто там хутка едзе, все святкуюць Новы год, яна прыйшла ў шпіталь, бо было недалёка, і ў шпіталі лекар не спяшыўся, а дзіцё на руцэ лежала, хлопец, сын лежаў на руцэ і ледве дыхаў, і можна ўявіць стан мамы, конечно, што ніхто дапамагчы не спяшыў. Яна ўзяла ружанец, пачала маліцца ружанец. Яна ўжо чула тады катэхезы пра моц святого ружанца, пра цуды, яны былі трошку ў іншым фармаце, і фактычна у пэўным моманце дзіцё ачуняла, говорит: мама, а што мы тут робім? Пашлі домой. Пашлі, сынок. Яна ў Жодзіна жыве, але маеце права да ціхае жыцця, скажам, да? Але это факт. Да? Іншы факт, жанчына апавядала, што перажываючы пэўныя асабістыя праблемы, вельмі моцна малілася да Марыі, адчула як бы пацалунак Марыі, як быццам бы Марыя пацалавала, і аж цяпло разышлося па ўсяму целе, і аж расплакалася, і адчула такую блізкую эмацыйную любоў марыйную, да, з яе слоў. Да. Это таксама, это прыватныя рэчы, канешне, скажам, але эта асоба сказала, што разам з гэтым прайшоў вялікі глыбокі мір, супакой, і перакананая, што это дапамога Марыі. Таксама ў Жодзіна здараліся іншыя рэчы, напрыклад, аздараўленне з рака. Не магу сказаць канкрэтна праз Марыю, але такі факт, што маладая дзяўчына, мадэлька, якая працавала ў Карэі і завочна вучылася, прыйшла закончыць, прайсці медычны агляд перад заканчэннем універсітэту, і выявілі рак у яе. В наших бараўлянах, да. 5 урачоў падпісалася, што 98%, што это рак, ці колькі там вялікі працэнт. І яна прыйшла, папрасілі знаёмыя з Жодзіна тады, ці прыйшла б яна да ксяндза, яна ахвотна прыйшла, мы размаўлялі, я добра памятаю эту размову, пытаўся пра яе веру, ці верыць у Jesуса Хрыста, ці хацела б паспавядацца, сакрамент Эўхарыстыі прыняць. І нас з такім спакоем сказала: да, я веру ў Jesуса Хрыста, я хочу паспавядацца, я хочу прыняць сакрамент Эўхарыстыі. Была споведь яе, мамы яе, размаўляў разам з мамай таксама. І пасля наступнага дня, ці праз пару дзён, у вельмі кароткім часе, яны паехалі ў бараўляны, і лекар говорить: нет рака. Я говорю: возьми документ. Я говорю: не ведаюць, што напісаць. Я говорю: неважна, скажы, напішыце, не ведаем, як гэта сталася, але лекары такого не напішуць ніколі. Мне згубіўся ты документ, у старым вайберы быў, телефон паляцеў, не распечатаў, але ты факт, ёсць людзі, которые могуць пасведчыць факт, дзяўчына полностью стала здаровая. Іншыя факты таксама ведаю праз малітву, што людзі таксама аздараўляліся з рака. Адна дзяўчына, которая калі працаваў у Оршы, я пачынаў працаваць у Оршы. Яна тады была маленькая дзяўчынка, я катэхізаваў. І праз пэўен час, можа 10-15 год, дакладна не памятаю, мы сустрэліся ў Мінску у чырвоным касцёле, было спатканне ксяндзоў, і пазнаў, яна мяне пазнала, і са слязьмі прасіла аб малітву, таму што мама захварэла.
І мы маліліся, і маме дыягназ паставілі в Москве рак. У воршы пацвярджаюць дыягназ вельмі сур'ёзны, высылаюць на Віцебск на аперацыю. Перад аперацыяй у Віцебску робяць праверку. Няма, рака няма. І здзіўляюцца. І так было аж 2 разы. Але што вельмі важна, чаму 2 разы сталася? За першым разам эта жанчына не паспяшыла да Бога. Мы маліліся другі раз. Яна перажыла знову цуд аздараўлення. На сённяшні дзень у яе няма рака. Прыходзіць часам, з'яўляецца, моліцца ружанец, пампейскую навенну рэгулярна мовіцца, навенну за навеннай. Хаця ж там працы, што вельмі шмат. Бог дае аздараўленне, калі ёсць навяртанне. Это факты, это святарскія факты. А хто ў гэта верыць? Каму-то трэба. Паглядзіце, вот скажу цікавы такі факт. Я працую ў Воршы цяпер 9 месяцаў прыкладна ад жніўня. І за гэты час 3 асобы прыйшлі новую святыню. Фактычна. І это ўсе 3 асобы пабітыя жыццём. Адзін амаль што пры смерці, 3 аперацыі, шчырае навяртанне, прагненне Бога. З яго вуст нават бачыў уже адной ногой там быў, бачыў белы карыдор, но але гэта ягоныя, скажам, словы. Таму попрасіў святара, быў споведь, намашчэнне хворых, з камунія святая. Да? Другая асоба пабітая жыццём, 3 прыходзіць да Езуса людзі, которые жыццём пабітыя, а здаровым Бог не патрэбны. Ну, это факт. Евангелие Христос реально говорит, что хворые потребуют Бога, здоровым Бог не потребны. Нам потребна молитва до Марии, нам потребна ружанец, тому что люди не бачать потреби. Шмат Марію критикується, але Бог жадає, каб было пашана да Маці Божай. І таму ружанец, ён з'яўляецца неверагоднай эмоцыяй, каб не дазволіць таксама і злому духу дзейнічаць, который забірае Богу сэрца, нішчыць Богу сэрца. Нам патрэбна малітва да Марыі, святы ружанец. Вельмі моцна патрэбна. А як парафіяне да вашай катэхезы ставіліся? Прыбыло іх потым больш стала альбо менш, раскажыце справу. Парафія ў Воршы скромная, але на кожную катэхезу людзі прыходзілі. Былі шмат, на нашы магчымасці даволі добрая групка была, бо это было перадусім для нашай парафіі. Нават здаралася, што мне трэба было дзесьці выехаць і моцна хварэў, то катэхезу не адмяняў, толькі запісваюць на працягу тыдня і прысылаў, і людзі сядзелі з калонкі, слухалі катэхезу. Ну, трэба ж было зрабіць. Ні адной катэхезы, да, не пропустили, это было кожную нядзелю. І... у нас кожны тыдзень, кожную пятніцу заўсёды так. Не было як гадзіннік. Таму што важныя тэмы. І хацелася, каб этой тэмы рэальна людзі прынялі блізка сэрца. Нават калі малітва на ружанцы з'яўляецца аўтаматычнай, каб яна стала жывой. Это спатканне з асобай Марыі. Ксёндз Міхаіл, ведаеце, гэта вельмі каштоўныя матэрыялы, які вы зрабілі і які ў нас цяпер ёсць у аўдыафайлах, так. А не было ідэі стварыць нейкае такое выданне, брашурку, можа, невялікую. Вось з гэтым вывучаным і грунтоўна апрацаваным матэрыялам, які вы зрабілі сапраўды на падставе гістарычныя факты, аб'яўлення Маці Божай, і можа неяк гэта аб'яднаць нейкае выданне? Вы ўжо хіба 3-я асоба, которая так пытаецца, только 2 асобы пыталіся пра кнігу. Ну, фактычна так. Было б вельмі добра выдаць з ілюстрацыямі кнігу, з гістарычнымі фактамі, бо кнігу можна заўсёды ўзяць і на паліцы, і в інтэрнэце не трэба шукаць толькі. Ідэя такая ёсць. Задумваюся над гэтым, но але трэба яшчэ шмат працы, таму што трэба і якасна это ўсё зрабіць, это патрабуе шмат працы, это патрабуе матэрыяльных таксама сродкаў, каб выдаць. Ідэя дзесьці паяўляецца, але грунтоўна, каб это зрабіць, яшчэ рашэнне не прынята. Але можа і добра было б. Ну, бачыце, калі ўжо 3 асобы спыталі гэтую ідэю. Фактычна, такія рэчы, калі бярэцца ў руку і пазбірана, это ўсё ў адзін, скажам, у адзін том, зборнік, это рэальна вельмі прыгожа нараджаецца вера, умацоўваецца вера. Шмат сустрэў сведчанняў, як асобы казалі, што катэхезы умацоўваюць веру і хочацца маліцца. Это вельмі радуюся з гэтага, таму што это была мэта гэтых катэхез, паказваючы факты, каб яны распальваліся прагненне, да, каб праз гэтыя факты распальвалася прагненне жыць, практычна жыць. Да. Нам гэта сёння патрэбна. Зараз у нас ужо наступае лета, самы пачатак.
Перадача наша выходзіць у чэрвені. Дзеці пайшлі на канікулы, хтосьці паехаў на канікулы з Богам, хтосьці не. Не толькі пра ружанец, а ўвогуле хачу задаць пытанне як святару ад маці. Як прывучаць дзіця да малітвы? Парада ад ксяндза, ад святара, ад айца Міхаіла Цячковскага. У Нікарагуа Маці Божая гаворыць аб гэтым, гаворыць такім чынам, што маліцеся ружанец всёй сям'ёй. Маліцеся вечарам, калі заканчваюцца ўсялякія клопаты, разам з дзеткамі, якія здольныя ўжо разумець гэтую малітву. Прыклад бацькоў неверагодна важны. Калі бацькі бяруць у рукі ружанец, дзеці таксама будуць браць. Дзеці капіруюць бацькоў, асабліва у часе ад 1 до 4, до 6, до 8 год. Это вельмі важны час. Час, калі фарміруецца погляд на свет, і дзеці капіруюць бацькоў. Калі гэта ў дзяцінстве няма, то пазней прывучыць намнога больш складана, таму што не бачацца патрэбы. Не бачыцца, што это важна, карысна, бо бацькі это не прывілі. Это прывіваецца разам з самага пачатку. І, канешне, сведчанне, размовы, сведчанне такого характару, што дае мне гэтая малітва. Я сустрэў такі цікавы факт. Дзяўчынка, якая любіць чытаць кнігі. У месяц чытае дзесяткамі кнігі. Рэдкі факт на сённяшні дзень. І калі пытаўся, адкуль узялася любоў да кніг, ці неяк так у размове там выйшла, яна сказала, што я бачыла, як вельмі уважліва кнігу чытала мама. І я ўбачыла, як мама чытае, сканцэнтравана на гэтай кнізе, якій цікава, і я захацела чытаць кнігі. Ну, цікава. Тое самае з ружанцам. Калі мама будзе маліцца да Марыі з такой глыбокай верай, падыходам, шчыра, натуральна, дзіцё палюбіць ружанец. 100%. Дзякуй шчыра, ксёндз Міхаіл, за тое, што не толькі рыхтавалі для нас такія адмысловыя катэхезы ўвесь гэты год. Мы сапраўды ад сэрца, ад усёй каманды Радыё Марыя, якая слухала, і ад нашых слухачоў складаем падзяку за прысвячэнне Езусу Хрысту праз рукі Марыі, за гэтую падрыхтоўку грунтоўную нас і нашых слухачоў. Мы спадзяёмся вельмі, што гэта не апошняя катэхеза і не апошняе наша з вамі сяброўства, якое працягнецца і надалей. І што знайшлі гэты час і даехалі да нашай студыі, каб падзяліцца вось гэтай важным досведам малітвы. Вельмі добрыя словы, што важны досвед малітвы. Нам это патрэбна. Дарогу сюды не забуду. Вы робіце вялікую справу. Я ўдзячны таксама Евгенії, якая прыехала ў Жодзіна на самапрысвячэнне як прадстаўнік Радыё Марыя. Людзі перажываюць вашы праблемы таксама. Людзі задаюць пытанне, што з домам, месцам, дзе Радыё Марыя прыбывае. У вас ёсць салідная падтрымка. Не бойцеся, вы не адны. І вы робіце таксама вялікую рэч. А там, дзе ідзе праслаўленне Маці Божай, ну там таксама падрыхтуйцеся на моцны супраціў. Бо ёсць той, хто Марыю ненавідзіць, бо яна мае над ім уладу. І праз розныя сітуацыі, асобы можа быць уплыў, каб не распаўсюджвалася праўда пра Марыю. Будзьце мужнымі, вы не адны. Дзякуй шчыра, мы адчуваем гэтую падтрымку і таксама калі Бог з намі, хто супраць нас паўстане. Менавіта. Будзем разам. Менавіта. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Таму запрашаю да прысвячэння сябе, можна прыватна прысвячаць, і запрашаю да шчырай асабістай малітвы на ружанцы. Это важная справа. Калі хто бярэ на сур'ёзна гэтую малітву, то у вельмі хуткім часе адчуе плён этой малітвы, якім будзе мір, супакой, раўнавага, больш яскравае прыняцце, магчымасць прыняцця рашэнняў, і прагненне, канешне, весці глыбокае жыццё. Запрашаю, это Божая рэч. А так, менавіта такім чынам Маці Божая жадае мяняць асяроддзе і ўвесь мір. З Богом. Пахваляны Езус Христос. На векі вечны. Амэн. З Богом. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.